Добрый вечар, шаноўнае спадарства. Можа, у каго-то і дзень, у каго-то і раніца. Вітаю вас усіх на нашых чытаннях у школе Чапаліна. Сёння я падрыхтавала для вас на чытанне п'есу Францішка Алехновіча «Пан міністр». І мне б хацелася спачатку расказаць некалькі слоў пра самого Францішка Карлавіча Алехновіча. Францішак Карлавіч Алехновіч – выдатны беларускі палітычны дзеяч, драматург, пісьменнік. Нарадзіўся 9 сакавіка 1883 года у Вільні. Памёр 3 сакавіка у 1944 годзе. Ён вучыўся у кракаўскай драматычнай студыі, некаторы час жыў і працаваў у Польшчы у вандроўным тэатру. Пасля вярнуўся у Вільню і у 1910 годзе разам з Ігнатам Буйніцкім, Александрам Бурбасам рэжысаваў і паставіў п'есу, украінскую п'есу, але перакладзеную на беларускую мову па рэвізіі. Гэта быў першы беларускамоўны спектакль у Вільні. За сваё жыццё Францішак Алехновіч напісаў 17 п'ес. Вядомы яго аўтабіяграфічны твор у кіпцюрах ГПУ. І, ведаеце, мне пашчасціла іграць у некалькіх спектаклях по яго п'есах. Калі я працавала ў тэатры «Дзея», адна з нашых першых пастановак быў спектакль «Здань», які з'явіўся такім кантамінацыям, такім пастаноўкай, зробленай з двух п'ес Францішка Алехновіча. Гэта былі п'есы «Страхі жыцця» і «Цені». І вельмі цікава было тое, што дзеянне адбывалася на адной пляцоўцы, але, скажем так, з аднаго боку мы бачылі адну сям'ю, з другога бока другая сям'я. І рэплікі акцёрскія склаліся так, што як бы пачыналася дзеянне ў адной сям'і, а адказ мы чулі з другой сям'і. І гэта было вельмі такое незвычайнае відовішча, і я лічу, што гэта, напэўна, была адна з першых вось такіх выстаў, якая стварылася вось такім образам. І другая п'еса Францішка Алехновіча шла ў тэатры «Дзея». Яна была зроблена по твору, які я ўжо называла, у кіпцюрах ГПУ. І таксама у нас яшчэ шла ягоная камедія «Чорт і баба». Але сёння я хачу вам пачытаць п'есу, якая называецца «Пан міністр». Яна была надрукавана ў 1923 годзе, і зараз, я лічу, што зараз яна вельмі актуальная. Ну што ж, будзем пачынаць, будзем чытаць. Асобы. Філімон Пупкін, Люба, Марта, Мікола Святляк, Артемон Кукіш, Скакун. Сцэна. Пакой у мяшчанскім доме. Адначасна кабінет гаспадара і сталовы пакой. Пасярэдзіне балькон са шклянымі дзвярыма, праз якія відаць гарадскі пейзаж. Па баках балкону у гэтай самай сцяне вокны. Налева на першым пляне дзверы ў пакой Любы. Далей галоўныя дзверы ухадныя. Направа на першым плане дзверы ў спальню Філімона, далей дзверы ў кухню. На сцэне пісьменны стол, абедзенны стол, канапа, шафа з прадуктамі і агнеўпорная шафа, крэслы. Акт першы, з'ява першая, Пупкін. Адзін. Сядзіць ля пісьменнага стола. Еще одно последнее сказание, и летопись окончена моя.
І я магу аб сабе сказаць таксама. Яшчэ всяго вось колькі радкоў і праца скончана мая, піша. І праз усё сваё жыццё я быў беларусам і добрым праваслаўным хрысціянінам. Гаворы. Ну, цяпер толькі распісацца. Філімон Пупкін. Расчэркваецца, пасля прыглядаецца і гавора: а чорт, хвосцік пад прозвішчам не ўдаўся. Ну, ўсё роўна. Гэта прыйдзецца яшчэ перапісаць, пералажыць на беларускую мову. Гэта ўсё зробіць вельмі добра мой прыяцель Арцімон Кукіш. Ён зараз ужо павінен прыйсці, бо я яго да сябе клікаў. Глядзіць на свой рукапіс і любуецца. І праз усё сваё жыццё я быў беларусам і добрым праваслаўным. Чуваць званок за ўхаднымі дзвярыма. А, гэта мусіць Кукіш кліча. Марта, Марта, адчыні! Куды ж гэтая баба падзелася? Марта! Пайду сам адчыню. Ідзе адчыняць дзверы. З'ява другая, Пупкін і Люба ўваходзяць. Пупкін, убачыўшы Любачку, пляснуў рукамі. Ах, Любачка, што ты нарабіла? Люба, што, дядзенька? Пупкін, як ты важылася адна выйсці на вуліцу? Ты ж магла заблудзіцца. Або які благі чалавек мог цябе скрыўдзіць? Люба, я ж, дядзенька, ўжо не маленькая, каб мяне нехта мог скрыўдзіць, а заблудзіцца я не баюся. Хаця я горад яшчэ мала ведаю, але язык, як кажуць, да Кіева давядзе. Пупкін, ах, дзетанька, як ты мяне напалохала, пайшла адна, без мяне. Ты не ведаеш, якая гэтая страшная рэч? Горад. Тут такія злыя людзі. Люба, ну, неправда, дядзенька. Злых я не спаткала ніводнага, а вось добрага чалавека дык спаткала. Падышоў да мяне адзін якісь на вуліцы, праводзіў мяне ажно да самага дому, і праз усю дарогу мы так міла гутарылі. Пупкін, пляснуўшы рукамі. Ах, што ты кажаш, Любачка, боже мой, незнаёмы мужчына праводзіў цябе дамоў. Люба, ён вельмі сімпатычны дядзенька і наш сусед. Жыве тут, у гэтым самым доме. Пупкін, о, не-не-не, не кажы, ты не ведаеш, што ты зрабіла, Любачка? У якой ты была небяспецы? О, боже мой. Але каб больш ніколі гэтага не было. Не смей ніколі адна ісці на вуліцу, толькі разам са мной, Люба. Калі вы, дядзенька, заўсёды гэтакі заняты, ўсё нешта пішаце, дапішаце, а мне сумна сядзець увесь час у хаце. Вось я, каб вам не перашкаджаць, узяла ды пашла адна. Пупкін, а, Любачка, я рабіў вельмі важную работу, але ўжо, дзякуй Богу, кончыў. Я пісаў сваю біяграфію. Яна будзе друкавацца ў газетах. Гэта патрэбна дзеля папулярнасці, бо я, дзетанька, выставіў сваю кандыдатуру. Люба, што, дядзенька, выставіў? Пупкін, кандыдатуру. Гэта так называецца. І я у скором часе буду міністрам. Люба здзіўленая, міністрам? Пупкін, ну чаго ты дзівуешся, цыпачка? Але беларускім міністрам. Гэта лёгка. А я маю галаву, я маю міністраву галаву. Люба, а, я ніколі не думала, што вы, дядзенька, гэтакі важны. Як вы першы раз прыехалі да нас на вёску і зайшлі да мае цёткі, дык я падумала, выбачайце, што гэта прыехаў свінабой, бо ў нас сказалі, што прыедзе падрадчык свінні купляць. Пупкін, ну, я магу і гэта, але цяпер я буду міністр. Міністр фінансаў. Люба, ах, боже мой, гэта мусіць страшэнна трудна. Пупкін, не, нічога, я патраплю. Твой дядзечка, Любачка, не такія ўжо штукі рабіў. Любачка, дядзенька? Дядзенька, а вось я яшчэ хацела адно спытацца. Як я збіралася з вамі ехаць, тётя казала мне, што вы наш сваяк. Ці вы блізкая наша радня? Бо я гэтага не ведаю. Пупкін. Не так-то яна блізкая, але і не надта далёкая. Бо, бачыш, твой дзед, майго дзеда... Не так. Моя бабка, тваёй бабцы... Ой, да не тое. Ага, вось. Твой дзед і твоя бабка былі з сабою муж і жонка. Вось. Люба, не сцяміўшы. Ага. Мой дзед і моя бабка. Пупкін. Ну, вось бачыш, і недалёкая, і не блізкая. Ну... Пацалуй, цыпанька, дядзеньку на добры вечар. Ты мяне сягоння яшчэ не пацалавала.
Люба цалуе яго ў лоб. Добрый вечер, дяденька. Пупкин, не-не-не, поцалуй дяденьку не ў лобик, а ў губки. Вось так. Наставляе свае губы. Люба, калі дяденьку гэтак цалаваць, нязручна. Пупкин, зручна, цыпачка. Такога блізкага дяденьку зручна. Хоча я і пацалаваць, Любачка, баронічся. Калі не, так непрыемна, вусы колюцца, барада колецца. Пупкин, распаліўшыся, ну пацалуй, Любачка, ну пацалуй, цыпачка. Абымае яе і хоча пацалаваць. Яна бароніцца, уваходзіць Марта. Пупкин да Марты злы. Ты чаго прыйшла, Марта? А вось рахунак ад обеду, показывая карточку паперы. Тут списано ўсё, што я расходавала на обед. Люба, ну так я пойду цяпер у свой пакой, распрануся. Пупкин, распраніся, детонька, і прыходзь сюды, пагутарыш з дяденькай. Дяденька твой бедненькі, няхто яго не любіць, няхто не цалуе. Люба, добра, дяденька, я зараз. Выйшла ў свой пакой. Пупкин да Марты. Заўсёды лезеш не ў пору. Хоць бы ў дзверы пастукала, Марта. Калісь не трэба было ані ў дзверы стукацца, ані рахунку здаваць, пакуль не было гэтай пляменніцы. Іранічна. Добрая пляменніца. Пацалуй дяденьку, пацалуй, цыпачка. Фу, Пупкин. Ды што ты сабе думаеш? Гэта ж як той таго, гэта родная сястра маёй сястры. Ды не, што я кажу? Гэта родная дачка маёй сястры. Марта, але, махлюй, Філімон. Я не такая дурная, я ведаю, чым гэта пахнець. Пупкин. Ты як са мной гаворыш? Колькі я ўжо разаў казаў, каб ты не казала мне ты. Ты ведаеш, хто я такі? Ты ведаеш, з кім гаворыш? Я хутка ўжо буду міністрам, разумееш? Марта. Калісь было не тое, паўтараючы яго даўнішнія словы. Ты, Мартачка, такая, ты, Мартачка, гэткая, то, Мартачка, тое то, Мартачка, сёе то, я з табой, Мартачка, жаніцца буду, і ўсё такое. А цяпер вон пайшла Марта. Не патрэбна, бо сам у міністры запісаўся, да яшчэ гэтая пляменніца. Фу, сорам. Я яму, як добраму чалавеку, паверыла, а ён, бач, яго як я. Але Марта не дура. Яна сваю крыбы не дарую. Хоць ты не толькі ў міністры ўпісвайся, а нават у манастыр ідзі. Яна і там справядлівасці шукаць пойдзе. Пупкин. Тихо, ты што, ашалела? Ці што? Яшчэ хто пачуе. Вось лепш давай рахунак перагляджу. Глядзіць у картачку, Марта праз гэты час глядзіць на яго, ды ўздыхае. Пупкин, што гэта? Мяса ізноў падаражэла? Што ж яна каждый дзень будзе даражаць, ці што? Марта, а я што ж виновата? Я быкамі не гандлюю. Не я цану устанаўліваю. Пупкин, а гэта што? Учора купіла фунт цукру, сягоння ізноў фунт. Ты куды ж ён падзяваецца? Куры яго клююць, ці што? Марта, я ж яго не з'ела. Твоя пляменніца учора купіла сабе ягадаў і цэлы фунт з імі злопала. Пупкин не ведае, што адказаць. Ага, я прасіў цябе не казаць мне ты, бо яшчэ хто пачую. Колькі разоў табе гэта буду паўтараць. Марта. Пан, вось лепш не крычы, а дай мне грошы на заўтра на абед. Пупкин. Ах, крывапійцы вы гэткія, дае грошы. Вось. Марта. Ды што ж, пан, даеш? Што ж я магу зварыць за гэтыя грошы? Курам насмех. Пупкин. Ідзі, адчапіся. Ды ж засталося крыху рэшты ад учарашніх. Да апроч таго заўтра постны абед, без мяса. Грэх кожны дзень мясам аб'ядацца. Трэба папасціць. Крыху аб душы падумаць. Марта ківае галавой. О, многа ты аб сваёй душы думаеш. Выйшла ў кухню. Пупкин один. Трудно будзе ад бабы адчапіцца. Дзеля таго, што калісь нешта між намі было, дык прыклеілася, як смала. Філімон, ды Філімон, жаніцца, ды жаніцца. Падумаеш, якое хараство. Анёлачак. Тьфу. Чутно званок за сцэнай. А, гэта, мусіць, ужо прыйшоў Кукіш. Кліча, Марта, адчыні, Марта! Чорт з ёю, сам адчыню. Ідзе адчыняе дзверы, уваходзіць Кукіш. Пупкин. А я цябе так чакаў, каточак. Ну, сядай, дарагі госць.
Вось, бач, справа у меня гэткая. Я напісаў сваю біяграфію сам уласнаручна, значыцца, гэткая, як называецца, аўтабіяграфія. Всё як ёсць. Ад калыскі да сённяшняга дня. Трэба толькі, ведаеш, каточак, пералажыць яе на беларускую мову і надрукаваць у вашай газеце. Ты, Артемончык, маеш знаёмства, і дык ты мне паможаш у гэтым. Я табе за гэта нічога не пашкадую, апошнім куском хлеба падзялюся, сэрца сваё разрэжу напалавіну і палавінку табе аддам. Толькі памажы, Артемончык. Кукіш, спакойны чалавек з чырвоным носам, гавора манатонна, без аніякай інтанацыі. Пад сэрцам нешта смокча. Пупкін, пад сэрцам? Сэрца рэч важная. А для сэрца самае важнае – супакой. Вось я заўсёды спакойней. Ніколі не злуюся, здароў, сэрца як камень. Калі крычыць нехта на мяне, лаецца, я маўчу. Смяюся толькі ў душы і думаю, ага, браток, у цябе цяпер сэрца гэтак сильно б'ецца, чик-чик, чик-чик, чик-чик. А ў мяне нічога, спакойна, роўна. Вось гэтак трэба заўсёды, Артемончык. Кукіш. Пад сэрцам чарвяк смокча. Пупкін, чарвяк смокча. Ах ты забаўнік гэткі. Хочаш выпіць? Кукіш. In vino veritas. Пупкін, а ты ўсё загранічныя словы. Смешны ты чалавек. Ну, што ж зрабіць? Нічога не парадзіш. Для гэткага друга нічога не пашкадую, нават крыві ўласнай. Пайду пашукаю ў шафе, можа, дзе і знайду адну чарачку. Вось маеш газету, ну, пачытай пакуль, што тут цікаўна. Дае Кукішу газету, а сам ідзе да шафы і неспакойна аглядаецца на Кукіша, ці той не сочыць за ім. Кукіш разварочвае газету, паказвае від, што чытае, але як Пупкін адчыніў шафу, зірнуў у той бок і пабачыў там колькі бутэлек і шмат закусак. Аднай мала. Пупкін, наливаючы з бутэлькі ў адну чарку. А там на столе лежить другая газета. Ты перагледзь яе, Кукіш. Я кажу, адной чаркі мала. Пупкін, не гневайся, браток. Чым хата багата, тым рада. Ледзь-ледзь адну нацадзіў. Падае яму чарку гарэлкі, кусок хлеба, Кукіш. Закускі трэба, Пупкін. Вось каб ты ведаў, якая бяда. Нічога ў хаце няма, толькі хлеба кусок сухога. Ты ж ведаеш, што я як святы, хлеб і вада, вада і хлеб. Бо цела, каток, трэба марыць, сушыць, каб дух, як тая кветка, расцвітаў. Гэта пышна расцвітаў. Кукіш, кілбасу я ў шафе бачыў. Пупкін, няўжо ж, не можа быць. Ідзе да шафы і зноў яе адчыняе. Ай, далі Бог, ляжыць. А я яе не бачу. Скуль яна тутака не разумею. Несі кілбасу на стол. Але я табе, каток, не раю шмат есці, бо пасля мяса ўсё гэткія грэшныя мыслі ў галаву лезяць. Аж тьфу, Кукіш закусваючы, не зашкодзіць, Пупкін. А я вось раз у жыцці бачу гэткае здарэнне. З'еў чалавек кілбасы і памёр. Кукіш. Каб нічога не еў, хутчэй бы памёр, Пупкін. Ну, дык вось цяпер, выпіўшы, закусіўшы, пачнём аб справе. Вось, бачыш, каток, я запісаў густенька 8 аркушаў паперы, ўсё аб сабе, бо ж сам ведаеш, якое маё жыццё. Я, не хвалячыся, скажу, што мог быць прымернікам для маладога пакалення. Кукіш, мала. Пупкін, што, думаеш, што мала? Няўжо ж 8 аркушаў канцылярскай паперы мала? Я магу яшчэ напісаць. Кукіш, гарэлкі мала. Пупкін, ай, калі ведаеш, браток, ужо далі Бог, апошнія капелькі. Паслаў бы Марту, каб купіла, але грошай няма. Цяпер у мяне такія вялізныя расходы. Я прыгарнуў да сябе адну няшчасную сірацінку. Без бацькоў, у цёткі на вёсцы жыла. Шкада мне зрабілася бедненькай. Хай, думаю, у мяне жыве. Сам не даем, а добрае дзела зраблю. Я заўсёды так. Дык вось зусім бедна жыву. Свабоднага граша ніколі нема. Кукіш, у шафе шмат стаіць, Пупкін. Гэта воцат, каток, далі Бог. Ты ж воцату піць не будзеш? Кукіш, я п'ю. Пупкін, смешны ты чалавек. Пайду пагляджу, няўжо ж я абмыліўся. Ідзе да шафы. Ай, далі Бог, ёсць. А я думаў, што воцат. Ну, тваё шчасце.
нясе бутыльку на стол. Толькі асцярожна, каток, каб не пашкодзіла. Кукіш: гарэлка сэрца весяліць. Пупкін: весяліць, кажаш? Ну, дык і я попробую. Налівае чарку, выпівае, пасля адрэзвае вялізны кусок кілбасы і закусвае. Ну, дык вось, я табе дам гэты рукапіс. Ты, калі што не так, паправіш, пераложыш на беларускую мову і дасі ў газету. Я табе скажу, гэта надта важна, гэта будзе мець вялізнае значэнне ў маёй палітычнай кар'еры. Трэба, каб усе ведалі, усе чыталі. Кукіш праз гэты час наліў сабе цэлую шклянку гарэлкі, выпіў, закусіў, не шкадаючы кілбасы. Рукапіс я паправіць не магу, але прышлю табе знаёмага рэпартэра, скакуна, ён табе ўсё наладзіць. А цяпер я піва хачу. Пупкін: піва? Скуль піва? У мяне няма. Кукіш: пазыч грошы, дык я пайду ў шынок. Пупкін: Артимоначка, дык я ж не маю. Кукіш, пагледзеўшы, што бутэлька ўжо пустая, пакідае ее на стале, забірае толькі ў кішэнь астаткі кілбасы. Ну, дык бывай здароў. Падаў Пупкіну руку і пайшоў. Пупкін доўга без слоў глядзіць яму услед пасля гавора. Ух, напіўся маей крыві, крывапійца. Але нічога не парадзіш, без пратэкцыі і без хабару нават міністрам не зробішся. Пяем. Міністрам ужо хутка буду я, труляля, труляля, міністрам фінансаў хачу быць, бо грошы умею палічыць, шмат грошай ужо маю я сваіх, і Бог дасць мець буду болей іх, а маючы грошы спэкульну 1000 не адну зараблю, есть смачна і смачна буду піць, з портфелем пад пахай сцяж хадзіць, шапачку нізенькі з німі, всяк з пашанай, вось гэтак, і вось так, і вось так. А Любачка скажа: мілый, ён мой дядя міністр Філімон, а Марту вон з хаты праганю, хай гвалтам не лезе ў радню. І буду я тоже беларус, бо маю на гэта шмат пакус. Міністрам фінансаў буду я, труляля, труляля. Гавора: ну, а цяпер пагляджу, што робіць Любачка. Глядзіць праз дзірачку ў дзвярох, распранаецца, зняла блюзачку. А вось знімае: ой, миленькая, бедненькая сиратанька моя. А вось і яшчэ. Марта ўваходзіць з кухні: стары бясстыднік. Пупкін: што? Хто? Каго? Я вось бачу, Марта, што ўсюды завялося павучэнне, на дзвярах павучэнне ўсюды. Ты, Марта, зусім ні аб чым не дбаеш. Марта: дзверы я ўчора сціркай працірала. На вачах хіба ў цябе павучэнне? Пупкін грозна: Марта, ты зноў? Марта: ну добра, буду ўжо казаць пан. Бач, якой фанабэрай набраўся. Пупкін: Марта, зразумей жа ты ў канцы канцоў, што гэтак не можа быць далей. Ты чорт ведае, як са мной гаворыш, без ніякае пашаны. Я буду міністрам, тут будуць бываць розныя важныя фігуры. А ты ўсё Філімон, ды Філімон, ты да ты. Дык ведай жа, што калі я цябе дагэтуль яшчэ не прагнаў, дык толькі з літасці, бо мог бы іншую кухарку знайсці, каб хацеў. Марта: што? З літасці? Вось як. Дык, значыцца, як першы раз тады уночы ў кухню прыйшоў, дык, можа, таксама з літасці? А што пасля было? Мартачка, ды Мартачка, гэта таксама з літасці? А калі прысягаў, што ажэнішся, гэта таксама з літасці? О, бедная я, нешчаслівая, выцірае нос фартухом. Пупкін: ціха, не пішчы. Не магу я ажаніцца, бо даў сабе слова, што буду цяпер жыць як монах. Марта: як монах? Я ведаю. А гэтую цыпачку Любачку па што з вёскі прывёз? Можа, дзеля таго, каб монахам жыць? У манастыр ісці? Пупкін: ты з глузду з'ехала, ці што? Што гэта такое ўрэшце? Абрыдла мне ўжо ўсё гэта. Збірай свае манаткі і вон адгэтуль. Каб нагі твае тут не было, чуеш, зараз вон. Марта: вось падзяка, вось за тое, што я яго дабро сцерагла, за тое, што я яму свайго дзявоцтва не пашкадавала, за тое, што я яму плечы тарпатынай расцірала, на жывот кампрэсы ставіла, за тое цяпер вон. Ну, пачакай жа ж. Я табе гэтага не дарую, як Бог табе не дарую. Я папрашу, каб у газетах аб гэтым напісалі. Ох, я нешчаслівая.
Со слязьмі выходзіць у кухню Пупкін. Ну, ажно галава разбалелася ад гутаркі з гэтай бабай. Што рабіць з гэтай ведзьмай? Адчапіцца ад яе не так лёгка, праклятая. Трэба, мусіць, пайсці прагуляцца крыху. Можа, галава свяжэй, як падыхаю свежым паветрам. Апранаецца і кліча: «Марта, зачыні за мной дзверы!» Выходзіць Марта. Уваходзіць, зачыняе дзверы за Пупкіным. Эх, ты, ніякай удзячнасці. Каб не я, што б з цябе было? Я і сарочку памыю, я і абед звару, я і прыгалублю, а цяпер во што? Вон пайшла, не патрэбна. Бо раптам зрабіўся вялікі пан. Падумаеш. Ідзе ў кухню, на сцэне нікога няма, пасля чуваць за вакном серенаду з акампанементам гітары. Уваходзіць Люба, сядае ля вакна, апірае галаву на руцэ і слухае пяянне, серенада. Хай голас мой у цішы начной, хай да цябе леціць, пачуй мяне, спачуй ты мне, як горача трудна жыць. Ты адна можаш даць мне шчасце, ты адна мой скарб. Бог паслаў цябе на радасці, на згубу мне. Дык пачуй маю ту песню, адчыні вакно, бо ў грудзях мне сэрца рвецца, б'ецца так яно. Думкі ўсе к табе імкнуцца, ўся душа моя, толькі аб табе адзінай, сніць штоноч, штодня. Люба пасля серенады пляскае далонямі. Ах, як хораша, яшчэ! Раптам на балкон падае канец вяроўкі, умацаваны ўгары. Люба, ускочыўшы са страхам: «Ах, што вы робіце? Ах, боже мой, што яму прыйшло ў галаву? Ах, што ж з гэтага будзе?» Люба і Мікола. Мікола спускаецца па вяроўцы з гары на балкон. «Выбачайце, панна Люба, што першы свой візіт раблю вам праз балкон, але, на мой погляд, гэтая дарога бліжэйшая і прасцейшая. Замест таго, каб спускацца з адных сходаў, пасля падымацца на вашы сходы, я вось адразу гоп і ў вас». Люба. Але мог бы нехто ўбачыць, мог бы дядзенька Мікола. Я праз сваё вакно бачыў, як ваш дядзенька пайшоў на вуліцу. Ён не ўбачыць. Люба. А што будзе, як ён вернецца, Мікола? Я гэтай самай дарогай вярнуся ў сваю хату. Люба, мой дядзенькі вельмі мяне любіць і страшэнна баіцца, каб са мной не здарылася нешта благое. Як я яму сказала, што вы праводзілі мяне дадому, дык ён гэтак пляснуў рукамі і крыкнуў: «Што ты зрабіла, Любачка? Незнаёмы мужчына праводзіў цябе дамой, ха-ха!» Мікола. Ну, але цяпер мы ўжо знаёмыя, праўда? Ну, бо як жа ж інакш я мог з вамі пазнаёміцца, калі дядзенька трымае вас, як птушку ў клетцы? Не было іншага спосабу. Люба. Але, можа, гэта заўпраўды нягожа, Мікола? Панна Любачка, няўжо ж лепей, калі нехта тыкне пальцамі і пазнаёміць? Вось гэта панна Любачка, а гэта пан Мікола. А калі не было каму нас пазнаёміць, няўжо ж нягожа, што я сам падышоў да вас і сказаў: «Я беларускі вучыцель, Мікола Святляк, ваш сусед, жыву адным паверхам вышэй, бачыў вас ужо не раз. Аказі пазнаёміцца з вамі дагэтуль не здаралася, дык вось, пазвольце вас пытацца, ці можна будзе час ад часу пабачыць вас, праводзіць дамоў, пагутарыць. Няўжо ж гэтак не прасцей, не лепей?» Люба. Ну, я сама не ведаю. Людзі кажуць, Мікола. Панна Любачка, людзі шмат чаго кажуць харошага. І вось тыя самыя, якія найбольш кажуць аб прыстойнасці, найчасцей бываюць найгоршымі. Слова і дзела рэдка ідуць з сабой побач. Дык будзем жа, панна Любачка, вольнымі людзьмі і будзем жыць не паводле таго, як людзі кажуць, а як кажа наш уласны разум, наша сумленне, наша сэрца. Праўда? Люба, я першы раз чую гэткія словы. Я нядаўна з вёскі, я там жыла ў цёці. Там не ўмеюць гэтак казаць, як вы. А дядзенька таксама не такі чалавек, як вы. Ён толькі ўсё: «Ах, Любачка, каб ты, Любачка, не заблудзілася, каб ты, Любачка, не прастудзілася, каб цябе злыя людзі не скрыўдзілі». А я думаю, што на свеце не надта ўжо так шмат людзей злых, як здаецца майму дядзі. Мікола. А як вы думаеце, я чалавек злы? Люба. Не, вы добры, Мікола. Я сам не ведаю, які я, наогул не ведаю. Ну, ёсць людзі злыя, добрыя. Людзі, яны людзі, усе аднолькавыя. Што датычыцца мяне, я ведаю, што хацеў бы праз усё сваё жыццё глядзець у вашы вочы, чуць ваш голас, цалаваць вашы беленькія ручкі. Бярэ яе рукі і цалуе, яны стаяць на парозе балкону. Люба, што вы робіце?
гэтак не выпадае, кажуць, што толькі замужніх цалуюць у руку, а паненак нельга. Мікола Горачу, мілая моя, вы для мяне як святая. Няўжо ж не можна цалаваць ікону? Няўжо ж нельга маліцца перад ёю? А я гатоў маліцца перад вамі, як перад святым вобразам, бо я... І зноў бярэ яе рукі, цалуе іх і становіцца перад ёй на калены. Люба, што вы робіце? Устаньце, зараз жа устаньце, кажу вам. Да чаго гэта падобна? Ну, я прашу вас. Чуваць за сцэнай звонок. Вось табіна. Дядзенька прыйшоў. Уцякайце. Бяжыць да сваіх дзвярэй і утрымоўваецца, гледзячы, што станецца з Міколай. Мікола хапаецца за вяроўку, хоча лезці ўгару, але раптам вяроўка абрываецца, ён падае на балькон, пасля ўстае і з дурной мінай выходзіць на сцэну. Вяроўка абарвалася. Люба, боже ж мой, што ж цяпер рабіць? Уцякайце да Марты праз кухню. Піхае яго ў дзверы кухні, званок звініць другі раз. Любачка ідзе, адчыняе галоўныя дзверы, уваходзіць Філімон са скакуном. Філімон, а гэта ты, Любачка, а дзе ж Марта? Ну, ідзі, дзетачка, ў свой пакой, нам тут трэба пагутарыць аб важных справах. Люба ідзе ў свой пакой. Філімон, вось добра, што я вас спаткаў. Мне казаў аб вас мой прыяцель Арцімон Кукіш. Ну, дык сідайце, дарагі мой. Вось, бачыце, гэты рукапіс, аб якім я казаў вам па дарозе. Трэба, значыцца, пералажыць яго і надрукаваць у газеце. Вы гэта можаце, скакун? О, чаму ж не? Усё будзе зроблена як след. Усё першы сорт, пане міністр. Філімон, ну, я яшчэ не міністр, скакун. Але будзеце міністрам. Вы не ведаеце яшчэ сілы майго пяра. Маё пяро, як рыцарская рагаціна, бязлітасна скідае з каня праціўніка, а прыяцелям маім расчышчае дарогу. Філімон, дык калі трэба будзе зрабіць якія паправачкі, дык вы ўжо без цырымоніі зрабіце, як уважаеце. Гэтым сваім пяром, што як рагаціна, скакун, зробім, всё зробім, разумею, гэткія для большага хараства стылю паправачкі. Філімон, я чалавек бедны, але я аддзякую, разумееце, аддзякую, скакун. О, аб гэтым не варта гутарыць, гэта само сабой. Але такое глупства, наадварот. Вы вельмі рады, што гэткі несмяротны твор, гэткі, можна сказаць, палітычна-маральна-нацыянальны катэхізіс будзе друкавацца ў нашай газеце. Гэта пераварот усіх старых паняццяў, гэткая пераацэнка цэннасцяў, як той казаў, гэткая, можна сказаць, моральная рэвалюцыя. Філімон, але, вось гэта вы правільна. Пераварот, пераацэнка. Хай маладое пакаленне вучыцца, хай усе ведаюць, хто такі Філімон Пупкін. Але у мяне да вас яшчэ адна справа, скакун, хоць 1000. Вось, калі гэта ўсё значыцца, як это сказаць, ну, калі я ўжо займу сваё становішча, дык трохі таго, нялоўка. Я, ведаеце, не ўмею пісаць па-беларуску. Зараз, ведаеце, розныя палітычныя ворагі, гэтакія шовіністы пачнуць, разумееце, таго-сяго, скакун. О, разумею. Гэтак палітычна, нацыяналістычна, шовіністычна, персанальна, Філімон. Ага, вось, але як вы адразу мяне разумееце. Прыемна гутарыць з разумным чалавекам. Вось, значыцца, я бы хацеў, каб вы знайшлі мне якогось вучыцеля, каб трохі павучыцца па-беларуску. Але, дарагі мой, каб ніхто не ведаў, ніхто, як камень у ваду, ніхто. Скакун, о, будьце супакойны, ніхто. Зараз я падумаю, каб тут каго такога. А, маю ўжо. Мой прыяцель адзін, добры хлапец. Філімон, будзе маўчаць, скакун, як пень. Філімон, хто ж гэта, скакун? Вучыцель, Мікола Святляк, ваш сусед, над вами тут жыве. Філімон, а, гэта добра. Гэтак ён па-суседску будзе тут прыходзіць, і ніхто нічога не падумае. Дорага возьме, скакун. О, ён ахвотна згодзіцца дарма. Філімон, як дарма? Чаму дарма? За што дарма? Скакун, заважыўшы, што прагаварыўся, не ведае, што адказаць. Таго, як яно... Не так ужо, каб дарма, але гэтак, як дарма, Філімон. Ну, мы ўжо з ім згаворымся.
Заўтра прышлеце яго да мяне, сягоння я ўжо замарыўся, бо кожны палітычны дзеяч мае шмат з сваіх прыватных клопатаў. Ох, боже мой, все мы людзі, все мы чалавекі, ох, сколькі клопату. Пауза, Скакун. Выбачайце, пане міністр, Філімон, думаючы, што Скакун збіраецца ўжо ісці. А, вы ідзеце ўжо? Бывайце здаровы, бывайце, падае яму руку Скакун. Не, я не той, я толькі хацеў сказаць, што, ведаеце, усялякія будуць расходы, Філімон. Расходы? А якія ж будуць расходы, Скакун? Ну, так, мае прыватныя расходы. Ах, боже мой, бо столькі кожны з нас мае клопату. Разумееце, пане міністр, усе мы людзі, усе мы чалавекі. Ох, Філімон, а можа пасля? Як усё ўжо будзе таго, Скакун, пане міністр, прыказка кажа, двойчы дае той, хто зараз дае. Філімон, ну што ж зрабіць, маленечкі авансік можна, Скакун. Больше па магчымасці, больше. Філімон мацае раней у сябе ў кішэні, шукаючы грошы, а пасля бярэ Скакуна за падпаху і вядзе на балькон. Дарагі мой, паглядзіце, калі ласка, якая сягоння хорошая пагода. Гэта проста нешта незвычайнае. Гэтыя воблачкі. Паглядзіце, дарагі, на неба. Пакінуўшы Скакуна на бальконе, хутка ідзе да шафы з грашыма, адчыняе яе, вымае крыху грошай, ды ізноў зачыняе хутка. Вось, калі ласка, колькі магу, Скакун. Мерсі, монсьёр. Лоўкі жэстам хавае грошы ў кішэні. Гэта, можна сказаць, ёсць магутны штрых напрамку вашай мэты. Бо праз гэта тэмп развіцця вашай справы робіцца хутчэйшым. Бярэ рукапіс Філімона. Бывайце здаровы, пане міністр, всю ноч прасяджу над вашым рукапісам, каб хутчэй пазнаёміцца з багаццем думак вашай працы. Філімон, бывайце здаровы. Праводзіць Скакуна да дзвярэй, зачыняе за ім дзвер. Філімон, ну вось, усё ўжо ўладжана. Гэта, здаецца, мяне не абдурыць. Трэба цяпер пайсці паглядзець, што робіць Любачка. Ідзець у пакой Любы. Мікола выходзіць з кухні, а чорт. Марты няма, дзверы ад кухні зачынены. Трэба ўцякаць праз параднае. Вось улопаўся. Ціха на цыпачках ідзе да парадных дзвярэй, раптам за сцэнай чутно піск Любачкі. Любачка, дяденька, што вы робіце, дяденька? Мікола ўстрымаўся. Гэта яе голас. Што сталася? Чаго яна крычыць? Хоча ісці да дзвярэй Любы. Філімон з'яўляецца на парозе дзвярэй Любы задам да сцэны. Ну што ж ты, дзетанька, я ж твой дяденька. Мне ўсё можна, бо я ўсё роўна, як твой папенька. Чаго ты крычыш, цыпанька? Люба за сцэнай. Ідзеце, ідзеце, дяденька, я не хачу. Філімон, ну добра, добра, Любачка, толькі ціха, ша. Адвярнуўшыся, пабачыў Міколу. А вы што тут робіце, а? Вы хто такі? Мікола спалохаўшыся. Я ваш сусед, там, з гары, вучитель, Мікола Святляк. Філімон мяняе тон. А, Святляк, вельмі прыемна. Ваш прыяцель казаў мне аб вас. Але чаму ж вы прыйшлі сягоння? Я ж сказаў Скакуну, каб вы прыйшлі заўтра. Заўтра ўжо дагаворымся аб плаце і пачнем вучыцца. Скажыце, калі ласка, ці вельмі трудна навучыцца? Кажаце, што вы пішаце без ять, але затое ў кожным слове або фіта, або іжыцца спатыкаецца. Скажыце ж, калі гэтая іжыцца ўстаўляецца, калі? Мікола, нічога не асцяміўшы, не ведае, што адказаць. Іжыцца з часам устаўляецца, Філімон. Толькі ж памятайце умову, каб ніхто не ведаў. Ну, я вельмі рад, што вы згадзіліся, спадзяюся, што навука ў нас пойдзе добра, хаця мне не трэба надта шмат, але каб, так, крышачку, каб, ведаеце, мог рэзалюцыю якуюсь палажыць, каб не відаць было, што я нічога не цямлю. Вы мяне разумееце? Мікола, выбачайце, але я нічога не разумею, Філімон. Ну, крышачку навучыцца. Самае важнае для мяне, калі гэтыя хвосцікі над «у» ставяцца. Мікола, хвосцікі? Сцяміўшы. А, дык вы хочаце вучыцца па-беларуску? Філімон, ну, але ж, казаў жа вам Скакун. Мікола, Скакун? Ён з глузду з'ехаў. Але, казаў Філімон, ну вось, дык калі ласка, просім заўтра. Калі для вас зручней? Мікола, мне ўсё роўна, я з прыемнасцю, калі пазволіце. Філімон, ну дык прыходзьце раніцай, я да абеду буду дома, добра?
Микола, я вельмі дзякую, я вельмі рад, Филимон. Ну так бывайте здоровы, до завтра, значится. Микола, бывайте, Филимон зачиняе за ім дзверы один. Ай, які, дарэчы, хлапец, нічога сабе, скромны, мае пашану да старшых асоб. Ну вось, шмат я сягоння зрабіў работу, трэба будзе супачыць. Ідзе на балькон і бачыць вяроўку. Вось ізноў непарадак. Вяроўка валяецца. Марта, мусіць, кінула і забылася. Праганю гэту бабу, іншай рады няма. Выкідае вяроўку праз дзверы ў кухню. А цяпер да Любачкі. Глядзіць праз дзірачку ў дзвяроху. Ух ты, цыпачка! Да Любы праз дзверы. Любачка, ці можна зайсці да цябе, дзетанька? Гэта я, твой дзядзенька. Ціха, асцярожна уваходзіць у пакой Любы. Заслона, акт другі. Марта і Люба сядзяць на сцэне, Марта круціць лыжкай цеста ў місе, Люба нешта шые. Люба. Я надта рада, што Марта, пачуўшы учора мой крык, выцягнула дзядзеньку з майго пакою, бо мне было гэтак прыкра. Я была ўжо распрануўшыся, а дзядзенька ўвайшоў у мой пакой і пачаў цалаваць мяне ў шыю. Няўжо ж гэта ўсе дзядзі гэтак цалуюць сваіх пляменніцаў, Марта? Ды твой дзядзенька, Любачка, гэта не такі звычайны дзядзенька, а так, як і не дзядзенька. Люба, як так не дзядзенька? Дык нашто ж ён взяў мяне ад цёці, прывёз сюды? Марта, а вось дзеля гэтага самага. Люба, дзеля чаго, Марта? Але дудкі, фіга з макам. Гэта яму не ўдасца. Мая ўжо ў гэтым галава будзе. Люба, што не ўдасца, Мартачка, Марта? А во, гэткая распуста. Быў час, што і да мяне гэтаксама калісь ліпнуў. Пацалуй мяне, Мартачка, пацалуй. Люба, няўжо ж дзядзя гэтак любіць цалавацца, Марта? Ага. Ён на ўсялякія гэтыя штукі майстар. Можа, ўжо і табе абяцаў, што будзе жаніцца? Люба, як так жаніцца? Ды ён жа мой дзядзенька. Марта, такі ён твой дзядзенька, як я твая цёценька. Бясстыдствам на старасць пачаў займацца, вось і ўсё. Люба, я нічога не разумею. На што? Якім бясстыдствам? Марта, вось зараз зразумееш, як табе я ўсё як след раскажу. Толькі ж ты, Любачка, маўчы і нават віду не паказвай, што нешта ад мяне даведалася. Бо ён будзе авантура. Ён выманіў цябе ад твае цёці, прывёз з вёскі сюды дзеля таго, што ты яму надта спадабалася. Спадабалася яму твая маладосць, твая свеженькая мордачка, а цёця твая не дагадалася, каму аддала цябе ў рукі. Усё тое, што цяпер дзеецца, гэта яшчэ толькі кветачкі, а ягадкі пасля будуць. Дык ты, Любачка, лепш напішы да сваёй цёці, каб яна цябе назад да сябе ўзяла. Бо будзе дрэнна. Нічога Філімону не кажы, а гэтак ціхенька пісьмо да цёці напішы. Як цёценька твая сюды за табой прыедзе, дык я ўжо сама ёй усё як след растлумачу. Люба, боже мой, які страх, а я думала, што ён добры чалавек. Марта, праўду кажучы, не такі ўжо благі, але страшэнны паскуднік, Люба. А мне ў горадзе спадабалася. Тут весялей, чымсь на вёсцы. Але калі ты, Мартачка, кажаш, што ён такі страшны, дык я напішу да цёці, каб яна сюда прыехала. Вось добра, што цяпер яго няма. Зараз сяду і напішу. Марта, пішы, Любачка, а я пайду ў кухню абед даглядзець. Люба, адна пасля Мікола. За сцэнай пяе. Люба, вось дык штука, а я думала, што ён добры, бо ніколі мне благога слова не скажа, толькі ўсё абдымае да цалуе, а ён вось які. А можа, Марта гэтак са злосці на яго нагаварыла, бо ён учора крычаў чагосьці на яе і нават хацеў прагнаць. Хай цёця сюды прыедзе і сама разбярэцца, што і як, піша. Дарагая цёценька, мой дзядзенька, дык зусім не дзядзенька, а так. Спачатку я думала, што дзядзенька добры, бо ўсцяж мяне цалаваў, а цяпер, як я даведалася, што дзядзенька зусім не дзядзенька, дык я баюся. За сцэнай чуваць гітару і голас Міколы, который пяе. Любачка, мілая, цябе гэтак люблю, без цябе мне жыць не ў магату. Хай мае песні тон выклішы на балькон, маю зязюленьку, Люба маю. Ах, літасцю сэрца май, дай на зямлі мне рай, табе аддам я ўсё сэрца сваё. Хацеў бы я хоць раз пачуць твой адказ, што любіш ты мяне хоць трошачкі. Люба слухае песні. А, гэта ён, Мікола, трэба яму адказаць.
хавае пісьмо на грудзях под блузкай, бяжыць на балкон і пяе: «Дружок мой міленькі, Мікола бедненькі, твой голас для мяне, мо песня салаўя. Як я чую цябе, дрыжыць сэрца ў мяне, несупакойна вся моя душа. Як чую голас твой, не знаю, што са мной. Страшна і соладка робіцца мне. Ты, ясны мой прамень, прогоніш гора тень, шчасце толькі з табой спазнаць я магу». На балкон з гары падае кветка, Люба падымае яе і цалуе. Люба: «Дзякуй». Уваходзіць з балкону на сцэну, сама не ведаю, што са мной. Як пачую яго голас, сэрца скача ў грудзях, а на душы робіцца неяк млосна і соладка. Не разумею, што гэта. Ах, як было б добра, каб гэта ён быў, мой дзядзенька, ды сказаў мне: «Пацалуй мяне, Любачка». Але што рабіць? Як прыедзе цёця, забярэ мяне зноў у вёску. Дык жа я, мусіць, ніколі ў яго больш ужо не пабачу. Не, пакуль што я не буду яшчэ высылаць пісьмо да цёці, а параюся з Міколай. Мікола ўваходзіць. «Добры дзень, панна Любачка», цалуе яе рукі. Люба: «Што вы зрабілі? Як вы важыліся прыйсці? Хутка ўжо вернецца дзядзенька, і вам ізноў прыйдзецца хавацца, як тады». Мікола: «Не турбуйцеся, ваш дзядзенька сам мяне папрасіў, каб я сюды прыйшоў». Люба страшэнна здзіўленая: «Сам папрасіў?» Мікола: «Але я буду яго вучыцелем беларускай мовы, і сягоння будзе першая лекцыя». Люба: «Ах, як гэта добра! А як жа гэта так сталася? Вы ж не былі знаёмыя з маім дзядзенькай». Мікола: «Всё гэта наладзіў мой прыяцель Скакун. А вы, Любачка, рада, што гэткім чынам будзем кожны дзень бачыцца?» Люба: «Ах, я рада». Мікола: «О, мілая». Люба: «Ах, не, толькі не цалуйце, бо мне як так нязручна». Мікола: «Дарагая моя, няўжо ж вы так не любіце мяне, што вам нават прыкра, калі я цалую вашу ручку?» Люба: «Не, я гэтага не кажу, я наадварот, вы мне, я не ведаю, як сказаць». Мікола: «Скажыце мне, вы хоць крышачку мяне палюбіце, бо я да таго часу, як я вас спаткаў, я адважыўся на вуліцы падысці да вас, я валачыўся ўсюды за вамі следам, як сабака, а вы мяне не бачылі. Вы заўсёды хадзілі разам са сваім дзядзенькай, а я толькі чакаў хвіліны, калі спаткаю вас адну. І вось прычакаўся і падышоў тады да вас. Але я нават не летуцеў тады аб гэткім вялікім шчасці, што буду мець магчымасць прыходзіць тут кожны дзень і бачыць вас, і гутарыць з вамі. І вось я тут, я гляджу ў вашы вочкі, не апускайце іх. Я хачу глядзець у гэтыя зорачкі ясныя, якія завядуць мяне на загубу або да найвялікшага шчасця. Ну, паглядзіце на мяне. Я хачу прачытаць у вашых вачах свой прысуд. Ці шчасце, ці загуба?» Люба, спусціўшы вочы, сарамліва: «Калі мне сорамна». Мікола: «Любачка моя, птушачка, чаму салавейна, як закрасуецца вясна, не саромецца ў кустах бэзу пяяць сваю песню кахання? Чаму кветкі не саромяцца напаўняць паветра сваім пахам? Чаму рэчка не саромецца шумець хвалямі аб прыбярэжнае каменне? Ці ёсць на свеце што-колішча прыгажэйшае, святлейшае за любоў? Што дае нам найвялікшае шчасце, калі не любоў? Любіць і быць любімым – вось радасць жыцця. Але любоў бывае вялікім няшчасцем, калі той, каго мы любім, нас не любіць. Люба: «Але кажуць, што каб любіцца, трэба добра пазнацца, а мы ж яшчэ гэтак мала знаёмы». Мікола: «Дзетачка, любоў не ўзгадоўваецца гадамі, а родзіцца раптам, моментальна, як маланкай спаліць. Мігне маланка, загрыміць грымот, ударыць пярун, і зваліцца на зямлю самае магутнае дрэва. Гэтак і любоў. Адзін момент, адзін пагляд, і чалавек увесь загарэўся каханнем. Як я убачыў вас у першы раз, адразу мяне нешта ўшчаміла за сэрца, і я ў душы сваей не меў ужо супакою. Любачка, Любачка, я ж люблю вас, як ніколі яшчэ не любіў. Скажыце мне одно слово, дайце мне хоць кроплю надзеі. Або не. Лепш нічога не кажыце, гляньце толькі на мяне сваімі яснымі зорачкамі, а я ў іх прачытаю ўсю праўду». Люба, не гледзячы на яго, лёгка да яго пахіляецца: «І са мной нешта гэткае самае дзеецца, як з вамі». Мікола абдымае яе, горача цалуе: «О, Любачка, дарагая, адзіная». Люба: «Я раней думала, што з кожным гэтак непрыемна цалавацца, як з дзядзенькам, але з табой інакш». Мікола: «А дзядзенька часта цябе цалуе, Любачка?» Люба: «Ён заўсёды лезе цалавацца, але я уцякаю ад яго і крычу:
Тады з'яўляецца Марта, тутэйшая кухарка, і ён спыняецца. Але мой дядзенька, дык праўду кажучы, не дядзенька, а так сабе. А я кажу, дядзенька, бо гэтак уже прывыкла. Але лепей было, каб ён узапраўду быў мой дядзенька, бо дзеля гэтага прыйдзецца мне ізноў вярнуцца на вёску да цёці. Тады ўжо ніколі, мусіць, не пабачымся. Мікола, Любачка, не можа быць. Я цябе не пушчу, я цябе нікому не аддам. Зноў абдымае яе. Ніхто не вырве цябе з маіх рук. Мы ўжо не расстанемся і пойдзем разам праз жыццё. І ніколі адно аднаго не пакінем. Ці будзе добра, ці блага, але разам. А жыццё – гэта такая радасць, калі побач ідзе дарагі, каханы чалавек. Дык будзем адгэтуль разам цешыцца, разам плакаць, разам змагацца. Всё разам, добра? Люба, я не ведаю, трэба падумаць неяк так скора. Мікола, мілая, жыццё такое кароткае. Жыццё барацьба, дзе няма часу на доўгія охі ды ўздохі. Мы любім адно аднаго, да чаго чакаць? Пажэнімся. Я бедны беларускі вучыцель, але Бог дасць, з голаду не памрэм. Ты будзеш хадзіць на беларускія курсы, сама станеш вучэцелькай, і вось будзем жыць да песні пяяць. Там, дзе ёсць шчырая верная любоў, там і беда не страшна. Я мужыцкае дзіця, сын селяніна, я да ўсяго прывык. Ты ж таксама, здаецца, не паненка. Ну вось, правду я кажу. Добра? Ты згодна, Любачка? Люба, добра, Мікола цалуе яе. О, шчасце ты мае! Званіць званок, Люба, дядзенька прыйшоў, хапае сваю пакіненую работу, бяжыць на балькон, сядае там ішы. Мікола застаецца на сцэне, вымае з кішэні кніжку. Мікола праходзіць, адчыняе дзверы, уваходзіць Філімон. Філімон, распранаючыся. Што, Марта, робіш сягоння на абед? Марта, а што ж я магла зрабіць за гэткія грошы? Буду блінчыкі і супчык, больш нічога. Філімон, ну добра, толькі паспяшайся, бо мала маю часу. Пасля абеду шмат яшчэ маю работы. Марта, як зварацца, дык і падам. Сырога ж есці не будзеце? Філімон, пабачыўшы Міколу. А вы ўжо прыйшлі? Добры дзень, даўно чакаеце? А ў мяне гэт толькі дзела, Мікола. Не, толькі што, Філімон. Ну, дык вось, калі ласка, сядайце, пагаворым. Ну, значыцца, перш-наперш аб цане. Бо я чалавек небагаты, я многа плаціць не магу. Мікола, глупства, я магу і так, без грошай. Філімон, ну як жа ж так? Гэта не таго. Мікола, нічога, у мяне шмат свабоднага часу, я з прыемнасцю. Філімон, ну добра. Калі вы ўжо такі сімпатычны чалавек, дык хай так і будзе, нічога не парадзіш. Я вам аддзякую за гэта пасля, як ужо буду міністрам. Я вам дам службу сваёй канцеляры. О, вы з маёй пратэкцыі высока заедзеце. Мікола, калі надта высока, дык небяспечна. Можна абарвацца і паляцець уніз. Філімон, паляцець уніз, кажаце. Вы, гэта вось, гэта вы добра сказалі. Бывае, усяляк бывае, але не заўсёды і не з кожным. Ну, дык можа пачнем ці што, каб часу не траціць. Мікола, я гатоў. Вось я ўзяў з сабой кніжачку, напішам перш-наперш дыктоўку, каб я ведаў, колькі вы ўжо умееце. Філімон, добра. Але напішам дыктовачку, сядае пры стале, задам да балькону. Мікола глядзіць у кніжку, пасля зачыняе яе і дыктуе з памяці. Найвялікшая радасць людзей і багоў была і будзе заўсёды любоў. Філімон паўтарае, піша, найвялікшая радасць людзей і багоў была і будзе заўсёды любоў. Добрая фраза да Любы. Чуеш, Любачка? Люба, чую, дядзенька. Філімон піша, была і будзе заўсёды любоў. Да Міколы. Любоў пішацца праз у кароткае з хвосцікам. Мікола праз гэты час, як Філімон піша, перамігваецца з Любай. Люба ківае пальцам, даючы знак, што гэтую міміку можа заўважыць Філімон. Але, любоў заўсёды з хвосцікам. Філімон, ужо напісаў. Абярнуўся. Мікола адскочыў ад балькону, ходзіць па сцэне і дыктуе. Ты і я ўдваіх станем смелай, тупой змагаць гора бяду, паніжэнні і блуд, жыць, любіць і цярпець. Ненаглядка з табой за нявольны свой край, за свой змучаны люд. У часе гэтай фразы таксама, як раней, мімічная ігра з Любай. Філімон піша, зараз, не так хутка, я не паспею. Як там было? Жыць, любіць і цярпець? Мікола, жыць, любіць і цярпець, ненаглядка з табой,
Падыходзіць ціхенька на балкон і раптам цалуе Любу. Звініць звонок, Мікола адскочыў ад Любы, Філімон крычыць: «Марта, глухая ці што, адчыні, нехта звоніць». Схаваўшы сшытак пад стол, чакае. З'ява 6. Мікола, Люба, Філімон і Марта. Марта праходзіць праз сцэну, ідзе адчыняць дзверы, пасля варочаецца з газетай у руцэ, кладзе яе на стале перад Філімонам. Пачтальён газету прынёс, ідзе ў кухню. Філімон: «Ага, газета, добра». Да Міколы: «Зараз, устрымаемся крыху, я толькі перагляджу». Разварочвае газету, прыбягае яе вачыма. «Што гэта? Што? Біяграфію маю абсмяялі? Памфлет? Жулікі!» Да Міколы: «Дзе гэты ваш скакун? Скажыце вы гэтаму свайму прыяцелю, што ён за гэткія штукі да бяды даскачыцца. Ну, хіба я ніколі ў жыцці яго не спаткаю? Хіба ён пад зямлёй ад мяне схаваецца? Падумайце толькі, якое нахальства. Абсмяялі. Маю аўтабіяграфію абсмяялі. Маю аўтабіяграфію. Гэта ж чорт ведае, што такое ходзіць па сцэне. Фу, не магу супакоіцца. Вось гэта ж, а яшчэ ўзяў на расходы. Добра, што я яму там мала даў. Вось і скакун. Каб ты ў пекла скочыў, гарачую смалу, скакун ты гэтакі, Мікола. Ну, дык можа я ў другі раз заўтра, Філімон. Не, пачакайце крыху, я зараз супакоюся, вось, дачытаю гэтую паганую газету і зараз будзем пісаць далей дыктоўку. Ой, абсмяялі, абдурылі, ах вы гады. Гурчыць сабе нешта пад нос і чытае газету. У гэты час Люба цалуе кветку, кідае яе Міколе, Мікола таксама цалуе кветку, кідае яе Любачцы. Філімон: «Што? Што? Правалілі! Газета падае з яго рук на падлогу. Люба падбягае да Філімона: «Каго, дяденька, правалілі?» Філімон: «Мяне правалілі, а кілбасу маю елі, а гарэлку маю пілі, а правалілі». Мікола, падтрымліваючы яго на крэсле: «Нічога, панок, сядзіце спакойна, не праваліцеся, я вас падтрымаю, Філімон, ідзіце к чорту, не патрэбны мне вашыя дыктоўкі, не патрэбна мне ваша беларуская пісьменнасць, калі я ў міністры не папаў. Правалілі!» Мікола пасылае рукой пацалунак Любачцы і выходзіць. Філімон сидзіць на крэсле і штораз цішэй мармыча: «Правалілі!» Люба ходзіць па сцэне, хоча нешта сказаць, але не можа рашыцца, колькі разоў падыходзіць да Філімона, але ізноў адыходзіць з нерашучым жэстам. «Дядя, я вам нешта хацела сказаць». Філімон: «Ах, правалілі, дзетачка, правалілі, мілачка». Люба: «Дядя, я з вами хацела пагутарыць аб адной рэчы». Філімон слабым голасам: «Гавары, Любачка, ты адна асалода майго жыцця. Хадзі пацалуй бедненькага свайго дядзеньку». Працягвае рукі, хоча яе абняць. Люба, адскочыўшы: «Не трэба, я не хачу». Філімон: «Чаго ж ты не хочаш, цыпанька? Ну, кажы, што ты хацела сказаць?» Люба: «Я хачу сказаць, дядзенька, што я паеду да цёці. Або паеду, мо, у іншае месца, а тут жыць не буду». Філімон: «Чаму, дзетанька?» Люба: «Бо дядзенька зусім не дядзенька». Філімон, ускочыўшы: «Як не дядзенька? Хто табе гэта сказаў?» Люба: «Хто казаў, той казаў, але я тут жыць не буду і прашу, каб вы аддалі мне мае дакументы». Філімон: «А, гэта, мусіць, гэта подлая Марта набрахала. О, я бачу, што гэта яе работа. Ах, боже мой, такі момент, нават яны мяне не шкадуюць, без літасці. Ну, дык пачакай, Любачка, я табе скажу всю праўду, мілачка. Як я цябе першы раз убачыў, сіраціначку, такую бедненькую, чырвоненькую, беленькую, дык мне зрабілася страшэнна шкада цябе, Любачка. І я падумаў сабе, возьму яе да сябе, яна да мяне прывыкне, палюбіць, і будзем жыць шчасліва». Люба: «Што вы, дяденька, я ж такая маладая, а вы ўжо стары». Філімон: «Я не стары, Любачка, гэта толькі так здаецца, але я не стары. Ого, стары! Ты яшчэ маладая, дурненькая, а я цябе павяду праз жыццё, як па масле». Люба: «Нічога з гэтага не будзе, Філімон, я ажаніўся з табой, Любачка». Люба востра: «А я не хачу, каб вы жаніліся. Аддайце толькі мне мае дакументы». Філімон: «Ага, Марта, мусіць, набрахала аб тым, што я з ёю абяцаў жаніцца.
Але ж, цыпачка, што Марта, а што ты, як неба да зямлі? Марту я ашукаў, гэта праўда, але цябе не ашукаю, далі Бог, ажанюся. Ты, можа, думаеш, што я бедны? Гэта я толькі так усім расказваю. А ты яшчэ не ведаеш, што ў гэтай шафе. Паказвае на шафу з грашыма. О, я табе пакажу, ты пабачыш. Люба, не патрэбны мне вашы грошы. Філімон, а ты кажаш, што я стары? Ого-го-го, ни один малады мог бы позайздросціць мне. Ты толькі пацалуй мяне, Любачка, ты толькі попробуй. Ну, цыпачка, хоча яе злавіць і пацалаваць. Люба уцякае навокал стола, пасля бяжыць на балькон і крычыць. Кіньце, я прашу, кіньце, бо крычаць буду. З балькона ўніз скокну, калі подойдете ближе. Кіньце, прашу вас, Марта. Філімон, ну тихо, тихо, что ты, ошалела дзяўчына, тихо. Марта уваходзіць з кухні. Обед ужо готов. Ці падаваць жо, Філімон злы на Марту, што не ў пару вайшла. Падавай, падавай, каб ты трэснула. Акт 3. Дэкарацыя тая самая. Люба уваходзіць з свайго пакою да Марты ціха. Марта, дзе ён? Марта ляжыць, всю ноч стагнаў ды стагнаў, все казаў, правалілі, правалілі, а пасля цябе кліку, Любачка, цыпачка, а я яму кампрэс на галаву палажыла, а цяпер заснуў. Калі не паправіцца, думаю, трэба будзе фельчара паклікаць, каб піяўкі за вушамі паставіў, Люба. А як жа ж мы будзе з маімі дакументамі? Дастанеш, Мартачка? Марта вымае з кішэні ключы. Ключы, вось. Я ведаю, дзе ён трымае ўсе важныя паперы, толькі я чытаць не ўмею, я табе ўсё аддам, ты сама ўжо разглядзіш, што тваё, а што не тваё. Ідзе да стола, адчыняе, вымае паперы. Люба, ах, вось добра, дзякуй табе, Мартачка, цалуе Марту. Марта, ну што ты, глупства. Вось, глядзі. Люба пераглядае. А, вось мае, ёсць, ну добра. Значыцца, цяпер трэба ўсё злажыць, рэчы і ўцякаць, пакуль ён яшчэ не прачухаўся. Ці маё ўсё ўжо гатова? Марта, а я ўжо ўсё паспрасавала, злажыла, толькі твоя блюзачка яшчэ не зусім высохла, але я яе зараз выпрасую. Люба, ах, залаценькая моя Марта. Ну, буду спяшацца. Бяжыць у свой пакой. Марта. Добрая дзяўчына, шкада мне яе. Няхай уцякае адгэтуль. А я яму колькі разоў казала, што гэтыя яго міністраўскія фанабэры да добра не давядуць. Вось, ляжыць цяпер хворы. Ні рукой, ні ногой. Ну, але добра тое, што ў міністры не прынялі. Зноў, прынамсі, чалавекам будзе. Раптам успомніла. А, ключы трэба зноў ціхенька палажыць пад падушку, бо як прачнецца і заўважыць, што ключоў няма, ну, дык бяда будзе. Ідзе ў пакой Філімона, Люба. Праходзіць з чамаданчыкам, які пакідае на сцэне. Ну, вось, я ўжо злажыла свае рэчы, трэба цяпер паклікаць Міколу. Бяжыць на балькон, пляскае тройчы далонямі і кліча: Мікола, Міколка, прыйдзі ціхенька ўзяць мой чамаданчык. Я ўжо хутка буду гатова. Толькі ціхенька, дзверы будуць адчынены. Бяжыць да дзвярэй, адчыняе іх. Люба і Марта. Марта ўваходзіць, цяжка дыхае, нешта мармыча, але здаецца, што спіць. Няхай спіць. Сон – гэта найлепшае лякарства. Ну, цяпер іду прасаваць твою блюзачку, ідзе ў кухню. Люба, я табе памагу. Марта, ідзе за ею. Мікола адзін уваходзіць, асцярожна аглядаючыся наўкола. Любачка, каб толькі прыпадкам не наскочыць на Пупкіна, пабачыўшы чамаданчык. А, вось гэта мусіць яе чамаданчык, трэба яго ўзяць, бярэ чамадан і выходзіць. Філімон адзін уваходзіць у шляфроку з абвязаным ручніком галавой. Правалілі, правалілі, правалілі. Непрытомна кажуць, не беларус. Што беларус? Хто беларус? Племя, нарэчы, рэспубліка. Ой, падумаеш. А все ручьи сольются в русском море. Едимая, неделимая матушка. Вось сила, вось идеал. Вся гэтая беларуская мода хутка кончыцца. А тады зноў будем с цвёрдымі знакамі. Правалілі, правалілі. А Любачка, цыпачка кажа, што стары. Хто стары? Скакуна табе захацелася нейкага маладога? Паскача, а дела не зробіць. Любви все возрасты покорны, вось і паскачы. Слабы бяссільны сядае на канапе і далей мармыча гэткія ж бяззвязныя фразы.
Мікола ўваходзіць, не бачачы Філімона. «Любачка, ці ты ўжо хутка?» Убачыўшы Філімона, спыніўся. «А, Філімон, хто гэта? Чаго? А, гэта вы, святляк, прыйшлі свяціць? Не трэба мне вашага святла, ужо не трэба. Правалілі. А мы ўсё-таки будзем з цвёрдымі знакамі, ага. Любоў, радасць багоў, ага, з хвосцікам, брэшаш. Гэта толькі чорт з хвосцікам, я бачыў, я ведаю, уй, пайшоў вон злодзей гэтакі». Мікола, дагэтуль гледзячы на Філімона, стаяў, як акамянеўшы, цяпер скрануўся. «Пані Пупкін, што вы? Як вы смееце?» Філімон непрытомна. «Злодзей, душы чалавечыя крадзеш і ў торбу сабе хаваеш. Душы аддай, яны жывыя, жывыя душы аддай». Мікола: «Пане Пупкін, вы, як бачу, хворы. Вы не ведаеце, што гаворыце. Вам трэба легчы ў пасцель». Філімон: «А, ведаю. Каб ключы ўзяць, я ведаю. Выцягвалі ключы з-пад падушкі, я ўсё ведаю. На што ключы бралі?» Мікола: «Я не ведаю, я не браў ніякіх ключоў». Філімон: «Правалілі, правалілі. Беларус, Беларусь. Дзе Беларусь? Хто беларус?» Мікола: «Пане Пупкін, не павінен сказаць вам пару слоў праўды. Вам, который дагэтуль не меў нічога супольнага з беларускім рухам, цяпер, калі на небасіле нашага жыцця зазіхацеў праменьшык лепшай долі, раптам захацелася стаць на чале беларускага народу. Але, пане Пупкін, наш многапакутны народ, ускалыхнуўшыся пасля векавога сну, ведае ўжо, хто можа быць яго павадыром. А вы, тоже беларус сённяшняга дня, захацелі схапіць у свае рукі народную справу. А тады, як над смехам аплёўвалі, як нас за нашу беларускасць у турмы садзілі, як усялякі здзек над намі рабілі, дзе вы тады былі? Дзе вы былі, пане Пупкін, калі мы хадзілі галодныя да абадраныя, з зайздрасцю паглядаючы на багатыя сталы ў іншых? А цяпер, як ёсць магчымасць пры нашым поламі зварыць і сваю кашу, вы прыходзіце да нас і великадушна ахвяроўваеце нам сваю асобу. Спазніліся, пане Пупкін. Трэба было з намі, з народам ісці тады, калі мы вас клікалі. Хадзіце да нас, памажыце нам рабіць нашу справу. Тады вы былі глухія ды сляпыя. Цяпер наш народ будзе глухі на ваш крык, і наша адраджэнская хваля пройдзе міма вас або праз вас. Народ наш стопча, здратуе вас, як сухую непатрэбную траву. Спазніліся, пане Пупкін». Выходзіць. Філімон бяжыць за ім. «Як смееш у маім доме вучыць мяне? Бачыце яго, блязнюк?» Марта, увайшоўшы да Філімона: «Ну чаго стаў? Ляжаў бы лепей. Трэба паспаць, а то ўсю ноч не спаў. Ідзі, Філімон, завяду ў спальню. Ляг на ложак». Вядзе яго ў спальню. Філімон безвольна: «Вядзі, Марта, куды хочаш. Вядзі, ведьма ты старая, вядзі». Ідуць разам. Люба адна моўчкі прыглядалася да гэтай сцэны з блюзачкай у руцэ. Аднак бедны ён. Але мне трэба ўжо збірацца. Ён мае сваю Марту, яна застанецца пры ім, а я маю свайго Міколу. І шчасце там мяне чакае. Трэба толькі напісаць Філімону пісьмо, бо гэтак без ніводнага слова пакідаць яго дом нязручна. Ён жа мне нічога благога не зрабіў. Сядае пры стале і піша: «Дарагі дзядзя, хаця вы і не дзядзя, але я ўжо так прывыкла, бывайце здаровы і не гневайцеся. Я сягоння пакідаю ваш дом, Люба». Пакідае пісьмо на стале, бяжыць на балкон і кліча: «Мікола, чамаданчык узяў? Узяў? Ну добра, я зараз ужо іду, толькі апрануся». Бяжыць у свой пакой, узяўшы з сабой сваю блюзачку. Марта ўваходзіць. Ну, палажыла яго, як дзіця, здаецца, што ўжо зараз засне. Ах, бяда мне была з ім здаровым, а яшчэ горшая з хворым. Люба ўваходзіць, апрануўшыся ў капюшон, у капялюш і паліто. Ну, бывай здарова, Марта. Дзякую табе за ўсё, за ўсё. Цалуюцца. Марта: «Ну, бывай здарова, Любачка. Хай вас Бог сцеражэ, любіце аднаго і будьце шчаслівыя». Праводзіць яе да дзвярэй і благаславляю яе. Люба выходзіць. Марта адна. Ах, моладасць, моладасць. Раз у жыцці толькі бывае, і назад ужо не варочаешся. Ты маеш вялікія правы,
бо нават тыя глупствы, якія робіш, выглядаюць як разумнае дзела, а ў старасці глупства рабіць нягожа. Ну, трэба пайсці ў кухню, зварыць нешта, бо і ён, як прачнецца, мусіць, захоча есці. Ну, і я яшчэ нічога не ела, ідзе ў кухню. Здалёк ледзь-ледзь чутно галасы людзей, якія падыходзяць усё бліжэй ды бліжэй і пяюць. Мы выйдзем шчыльнымі радамі, народны вольны свой прастор, хай воля вечна будзе з намі, а гвалту мы дамо адпор. Хай жыве закамянелы наш беларускі родны дух, штандар наш бел-чырвона-белы, пакрый сабой народны рух. Філімон 1. Уваходзіць неспакойны Любачка. Дзе Любачка, Любачка? Ходзіць па сцэне, ідзе на балькон, пасля пабачыў на стале пісьмо Любы, чытае. Дарагі дзядзя, хаця вы і не дзядзя, але я ўжо так прывыкла, бывайце здаровы, не гневайцеся, я сягоння пакідаю ваш дом, Люба. Гавора уцякла, Любачка уцякла. А можа, толькі пажартавала, можа, схавалася. Ідзе ў пакоі Любы, пасля варочаецца. Няма пальта, няма капелюша, няма чамаданчыка, уцякла, Любачка, Любачка уцякла. Праз гэты час піянне прыблізілася, песню чуваць ужо выразней. Імя і сілу беларуса няхай пачуе і бачыць той, хто смее нам нясці прымусы і першы выкліча на бой. На бой за славу і за волю народу беднага свайго, браты, цярпеўшыя да волі, на бой мы ўсе да аднаго. Філімон, о, народ ідзе, пройдзе, здратуе, растопча, як сухую непатрэбную траву, бяжыць на балконь і крычыць: «Вон, вон, хамы шалёныя! Філімона Пупкіна не растопчыце! Я вас усіх! Вы ведаеце, хто я такі? Разайдзецеся!» Уцякае на сцэну, зрывае з галавы кампрэс. А яны ідуць, грамада, вялізная грамада, народ, а я адзін, і Любачкі няма, уцякла, яна там з імі, разам з імі. Не можа ўтрымацца на нагах і падае. Марта ўвайшла, падымае кампрэс, абвязвае галаву Філімону. Філімон, не бачачы яе, вось я ўпаў, ляжу. Ідзеце праз мяне, праз мой труп, дратуйце мяне. Я бяссільны, смейцеся з мяне, ну, смейцеся з мяне, здзекуйцеся, бо я ўжо не магу бараніцца, бо я стары, слабы, бо я адзін. О, Божа мой, нікога няма, я адзін. Марта, я пры табе, Філімон, я пры табе. Ну, стань, Філімон, ну, ідзі ў спальню, я памагу. Вось так, хадзі. Памагае яму падняцца, вядзе ў спальню. За сцэнай зусім ужо блізка чутно апошнія словы песні. Браты, да шчасця мы падходзім, хай гром гудзе яшчэ мацней. У крывавых муках мы народзім жыццё рэспублікі сваей. Заслона, Вільня, жнівень 1922 год. Ну, вось такая адбылася сёння наша сустрэча з п'есай, з творам Францішка Карлавіча Алехновіча «Пан міністр». Спадзяюся, што вам было цікава гэтую п'есу паслухаць і запрашаю вас на наша чытанне, якія мы праводзім кожную нядзелю і суботу у 17 гадзін по лонданскаму часу. Да пабачэння.